Прывітанне, калегі, вітаем вас. Мы зараз з Денісам знаходзімся каля амерыканскай амбасады. У Дзеніса, напэўна, вся самая апошняя інфармацыя. Што мы ведаем на дадзены момант? Мы ведаем, што все беларускія палітвязні анансаваныя на зараз знаходзяцца ў бяспецы і за межамі Беларусі. Мы будзем спадзявацца, што ў хуткім часе зможам іх абняць і пабачыць. Вось, але пакуль што просім троху пачакаць, будзе больш інфармацыі, як толькі будзем таксама мець больш пацверджаную інфармацыю таксама пра канкрэтныя розныя імёны, тады будзем адразу пацверджваць. Вось, але вельмі шчаслівыя за гэтае вызваленне. Таксама бачыў відэо Марыю Калесніку, яна вельмі бадзёрая, вельмі зараджаная, незломленая. Вось. Ці ёсць Віктор Бабарыка? Вось, таму адразу, як толькі будзе пацверджанне, просім, мы будзем наш офіс, нашы калегі всем будзем паведамляць. Зараз мушу бегчы, але хутка вернемся і ўбачымся. Дзякуй, Дзеніс. Калегі, мы ідзем далей, паглядзім, бо тут яшчэ знаходзяцца сестра Марыі Калеснікавай Тацяна Хоміч, знаходзяцца прадстаўнікі весны. Мы ведаем, што Алесь Беляцкі на свабодзе, таму мы зараз з вами паспрабуем паразмаўляць яшчэ з тымі людзьмі, якія тут сабраліся пад амбасадай і чакаюць вызвалення сваіх блізкіх, сяброў, знаёмых. Давайте зараз я вот тут знайду каго-нибудь у мяне на прыкмеце, хто тут ёсць. Зараз, секундачку, дайце, мы зарыентуемся. Бачыце, тут шмат вельмі журналістаў, якія все чакаюць усіх сваіх блізкіх, знаёмых, пад'язджаюць час ад часу машыны ў амбасаду. Вось, я бачу Вольгу Гарбунову. Воля, прывітанне. Як себе адчуваеш, якія эмоцыі і што вядома на дадзены момант табе? Я не ведаю, я ў шоку, ведаю толькі тое, што ў пабліку вельмі чакаем дазнацца хто, вельмі спадзяемся, што гэта зараз будзе адбывацца вельмі хутка. І шчыра ўдзячны за ўсе намаганні, якія ўсе прыкладалі, і праваабаронцы, і дымсілы, і амерыканскі бок, безумоўна. Гэта нейкі цуд. Скажы, калі ласка, ці ты сама асабіста ўжо з кімсьці здолела паразмаўляць? Ні з кім. Таня Хоміч размаўляла з сестрой? Так, яна ўжо паведаміла, што адбылася вельмі кароткая размова, але яна убачыла у першы раз за такі доўгі час сястру. Не ведаю, што адчуваюць зараз родныя, якія ўсе чакаюць. Дзякуй.